Адкрываючы пасяджэнне, старшыня аблвыканкама Анатоль Ліс адразу адзначыў, вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця Брэшчыны ў першым квартале бягучага года пакуль не задавальняюць у поўнай меры. Не выконваецца адзін з асноўных паказчыкаў – тэмп росту валавога рэгіянальнага прадукту. У першым квартале нядрэнна спрацавалі прамысловасць і сельская гаспадарка, а вось будаўнікі падводзяць. Больше всего, что нас волнует, мы это отмечали. Если бы у нас строительный комплекс нашей области сработал лучше, по первому кварталу он дал минус 3,7% к ВРП. То есть, если бы строители сработали хотя бы на уровне прошлого года, то мы бы выполнили прогнозные показатели по ВРП в целом области. Аналізуючы сацыяльна-эканамічнае развіццё в области ў першым квартале, намеснік старшыні аблвыканкама Михаил Цяркоў адзначыў, у поўным аб'ёме выконваюцца толькі 3 з 7 ключавых паказчыкаў эфектыўнасці. Гэта інвестыцыі ў асноўны капітал за кошт замежных крыніц, экспарт паслуг і працаўладкаванне на новыя працоўныя месцы за кошт стварэння новых прадпрыемстваў і вытворчасцяў. Не выконваюцца, акрамя тэмпа росту валавога рэгіянальнага прадукту, такія ключавыя паказчыкі, як вытворчасць працы, экспарт тавараў і прамыя замежныя інвестыцыі на чыстай аснове. Аналізуючы работу канкрэтна кожнага раёна, на пасяджэнні адзначылі Кобрынскі, як адзіны, які выконвае ўсе паказчыкі. У аўтсайдерах горад Баранавічы і Маларыцкі раён. Што не дазваляе працаваць эфектыўна ў поўнай меры, галоўнае пытанне, на якім засяродзілі ўвагу удзельнікі пасяджэння. Пошук прычын прывёў да высновы. Патэнцыял, каб выправіць становішча, у вобласці ёсць. Хотим ответить, что в апреле экономика области развивалась положительной динамикой. Как результат, темп ВРП вырос по сравнению с первым кварталом на 1,3% пункта и превысил средний показатель по республике. Производительность труда по ВРП по оценке увеличилась на 1,4 до 99,1%. Станоўчая дынаміка ўжо вызначаецца. Галоўнае, як адзначыў старшыня аблвыканкама Анатоль Ліс, усім кіраўнікам гар, райвыканкамаў, прадпрыемстваў і арганізацый на месцах неабходна бачыць і разумець, што неабходна рабіць і ў якім накірунку працаваць. Таксама удзельнікі пасяджэння разгледзелі пытанні інвестыцыйнай дзейнасці і ход нарыхтоўкі карму і гатоўнасць сельскагаспадарчых арганізацый рэгіёна да ўборкі ўраджаю. Людмила Салцина, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».